Дмітр, фееричны выступ Лукашэнкі. Здавалася б, Дзень незалежнасці, так? Навошта узгадваць Ціхановскіх, Келага, Зеленскага, так? Я ведаю, што ты падрыхтаваў самую сакавітую цытату Лукашэнкі, так? Расскажи про яе. Да, мне здаецца то, што тут Лукашенко паказаў свае страхі і праз вось всю гэтую абмеркаванне міжнароднай палітыкі паказаў тое, чаго баіцца менавіта ён. Давайте послухаем. А кто дал право? Кто разрешил? Почему страна, которая обладает ядерным оружием, должна бомбить такую же страну, которая пусть даже, может быть, стремится к этому, чтобы себя защитить? Какое право она имеет бомбить? Ну вы же понимаете, что никогда бы не бомбили, если бы за спиной не стояли сильные мира сего. И кто за этой спиной стоял, вы знаете. Путанные, не связанные обращения этого президента просто смешны. Слухай, ну Лукашенко наехаў выходзіць на Трампа. Так выглядае, так? Ну так, вось гэтая фраза «путаныя слова этого президента просто смешны». Гэта ён кажа пра таго чалавека, якім ён таксама там захапляўся і на менавіта прыхільнасць якога ён шмат у чым спадзяецца. Ну і прытым таксама ягоныя расійскія калегі на гэта адкрыта спадзяюцца. А тут вот ён у гэтай прамове такое высказвае. Ну і па-другое, бачна проста баязнь таго, што вось таксама ж тая фраза, да, што нават калі гэтая краіна імкнецца атрымаць ядравую зброю, роўна тое, што робіць Лукашенко. Што ён паставіў знак роўнасці паміж сабой і Іранам, што зараз і мне можа прыляцець у выпадку чаго. Ну, канешне, паводле Лукашэнкі, калі у Трампа, якім ён захапляецца, і недавно сустракаўся з ягоным спецпасланнікам Кітам Келагам, мы яшчэ пра гэта пагутарым, вернемся да гэтай справы, ён захапляецца Трампам, з Кітам Келагам сустрэўся. Там уже ведаюць, што ёсць там недзе прэзідэнт, он, да, казаў. А тут аказваецца, што ты прэзідэнт любіць бомбіць. Так. І Лукашенко тэарэтычна таксама можа быць на прыцэле. Зміцер, я прапаную паглядзець такі даўжэйшы агляд всіх самых сенсацыйных і гучных заяваў Лукашенко, які ён зрабіў перад Днём незалежнасці. Александр Лукашенко выйшаў далёка за рамкі звычайнага выступу перад публікай і нарабіў шмат эмацыйных заяваў пра міжнародную сітуацыю, пра пасланніка Дональда Трампа Кіта Келага, пра Паўла Латушку, пра Владимира Зеленскага і, канешне, пра Светлану і Сергея Ціхановскіх. Самае цікавае мы сабралі ў сюжэт, а пасля яго мы абмеркуемся з Дмітром іх у студыі. Нядоўга трываў Лукашенко. Таямніцы сустрэчы са спецпрадстаўніком Трампа Кітам Келагам выклаў менш чым праз 2 тыдні. Я не хочу тут быть каким-то зазнайкой, но то, что с вашим президентом обсуждают обстановку в мире, это уже неплохо. Значит, уважают точку зрения. Эліта грамадства, як называе Лукашенко прысутных у зале, увогуле сабралася на ўрачыстую нараду да 3 ліпеня. Замест гэтага гадзінная лекцыя па паліталогіі, новыя байкі аб Лукашэнцы, вяршителі лёсаў. Но пусть они скажут своему подчиненному Зеленскому, чтобы он не наносил по России удар. Тогда мы согласимся. Вот эту позицию до американцев довел. Я говорю, и что здесь плохого? Мы поработаем, говорит, в этом направлении. Ну так работайте. Лукашенковскую хлусню злавілі нават праз акіян. Гэтая цытата вырваная з кантэксту. У маёй размове з Лукашэнкам мы абмяркоўвалі поўнае і безумоўнае спыненне агню. Любое абмежаванне дзеянняў Кіева было абумоўлена дзеяннямі ў адказ Масквы. Я ні разу не рабіў каментароў, звязаных з вядзеннем Украінай вайны па-за межамі поўнага спынення агню. Лукашенко забываецца настолькі спакуслівая хоць якая роля міратворцы. Ну а прамы кантакт з Вашынгтонам для цяперашняга Лукашэнкі раўно сусветнае прызнанне яго прэзідэнтам. Гэты факт ён падкрэсліў асобна. Говорят о том, что в Беларуси, оказывается, есть президент. Як прэзідэнт прэзідэнту праз адное рукапацісканне Лукашенко, відаць, лічыць, што можна раздаваць парады за акіян. Да, у Трампа есть обида на Европу, кинули, за Байдена шли стеной, а победил Трамп. Да, у него есть обида, он человек, который не смог смириться с этой обидой, хотя любой политик должен был перечеркнуть прошлое и начать строить настоящее.
Парадаксальна, але кажа той, хто дагэтуль пераследуе тых, хто ў 2020 годзе выступіў супраць яго. Пры гэтым асобнымі партыямі рэжым выпускае палізняволеных. Перад апошнім разам праз дагэтуль невядомую здзелку на волю выйшаў Сергей Ціханаўскі. Цяпер гэта трэба неяк патлумачыць Расіі, а разам з гэтым і сілавікам, сапраўднай новай эліце рэжыму. Цікава, але імя і прозвішча свайго галоўнага апанента ён не называе, як Путін. Той нават пасля смерці не назваў услых Алексея Навальнага. Американцы мне пообещали, вы их отпустите, они не будут грязь лить ни на вас, ни на страну. Никто в СМИ выступать не будет. Только выпустили в Литве из бусика этого на утро заявление, а мы знаем, как ночью их готовили. Вот тут вот будешь говорить, тут рыдай, тут плачь, что били. Ну зачем батька их отпустил? Да пускай бы они сдохли там. Слушайте, а у нас что, цель, чтобы они там сдохли? Не дай бог, конечно. Это же обвинят режим. Это же прежде всего меня обвинят. Все это я говорю для того, чтобы вы ни в коем случае снова не попались на интервью с поросеночком. Помните такой, бегал, у свинки интервью брал. Вот пусть берет интервью там. Калі б не Лукашенко, то і апозіції не було б. Уратаваў у житті, кажа. И если бы не Лукашенко, диктатор, их сожгли бы в одном доме, когда спровоцировать их хотели. И этот Лохушкин сидит сегодня в Польше и вещает, а это он их хотел собрать в одном доме, вот тут в центре Минска, и сжечь. Для того, чтобы быть одним лидером этой всей вонючей оппозиции. У чый бок абраза, вядома, гэта асабістая крыўда Лукашэнкі. Паталагічны хлус Лукашенка перасягнуў самога сябе. У ноч на 10 жніўня 2020 года я быў гендырэктарам Купалаўскага тэатру і на свае вочы бачыў зарэва ад вогненных выбухаў гранат над цэнтрам Менску, калі па яго загадзе пачалі забіваць і здзеквацца з беларусаў. Вось такім парушальнікам рэжыму гатовы адказ, сумесны з Расіяй, пагражае Лукашенко. Орешнику на земле белорусской быть, чтобы не допустить мятежей этих. Мы что, выстоим в одиночку? Никогда. Вот вам ответ, почему мы рядом с братской Россией. Скажите, а с кем? Те, кто меня за это критикуют, назовите страну, с кем мы можем вместе отстаивать наши интересы. Каждый день, каждый час мы должны готовиться к войне, чтобы ее избежать. До конца года арэшнік будзе размешчаны ў Беларусі, пагражае Лукашенко. І гэта цвёрда азначае, беларускі дыктатар раз і назаўжды абраў бок. Зміцер, ну, на мою думку, вось з гэтага всього спектра ягоных заяваў, якія можна тут некалькі гадзінаў разбіраць, самае цікавае гэта інтэрв'ю з парасёначкам. Лукашенко кажа, помните, там бегаў, браў інтэрв'ю з нейкай свінёй ці з парасёнкам, так? Я думаю, што не все памятаюць, бо шмат гадоў прайшло. Давай нагадаем, што гэта за гісторыя інтэрв'ю з парасёнкам, хто яго браў і якога... Ну, гэта знакамітае відэа Сергея Ціханаўскага, калі ён прыехаў там, і ўжо не памятаю дакладна мясцовасці, але таксама там бегалі свінні, і ён да іх падышоў з мікрафонам і правёў яскравую аналогію паміж гэтымі свіннямі і Лукашэнкам. Таму што, вот, собственно, напэўна, вот, таксама якраз гэты выступ, да, паказвае, што ўзровень асэнсаванасці таго, што яны несуць, ну, прыблізна аднолькавы. Але вось гэта гісторыя менавіта, калі сур'ёзна казаць, вось гэтым інтэрв'ю Ціханаўскага са свінёй, да, як бы як з рэжымам, ён не можа з рэжымам паразмаўляць з прадстаўнікамі, але вот са свінёй можа, так? Гэта гісторыя паказвае, што Лукашенко імя яго не называе. Ён не назваў яго, хаця абвінаваціў яго ў прарасейскасці. Уяві сабе, Лукашенко, які аддае незалежную дзяржаву Беларусь пад расійскі вайсковы бот, з нашай тэрыторыі, з нашай землі атакуюць Украіну, нашу братнюю, так? І ён будзе казаць пра нейкую прарасейскасць кагосьці. Нонсенс, не? Але мне, вот калі сур'ёзна, мне здаецца, што вось гэта гісторыя, што Ціханаўскага выпусцілі, і всіх нас гэта здзівіла. І Лукашенко, ягоныя спецслужбы разлічвалі, дакладна хутчэй за ўсё церцілі ему там усвядоміў, што вось выпусцім, ён там унесе разграе, разваліць апазіцыю, а мы будзем, грубо кажучы, з папкорнам у Менску сидзець і рагатаць, што там у Вільні адбываецца і ў Варшаве. Але так не адбылося, на твою думку, ці не?
Тут зразумела То есть пралічыліся яны як бы з гэтым. Ну, разлік, канешне, у спецслужбаў Лукашэнкі быў зусім іншы, але таксама зыходзячы з таго, што яны транслююць, мы бачым іх абсалютную адарванасць ад рэчаіснасці і немагчымасць нармальна ацэніць увогуле сітуацыю навокал. Яны проста не могуць. Яны рэальна вот глядзяць на тое, што адбываецца, і інтэрпрэтуюць гэта нейкім зусім іншым дзіўным чынам. Таму тут проста бачна іх нездольнасць адрэагаваць на нейкія выклікі. Ну і сам жа Лукашенко тое ж самае транслюе. Ён перайшоў ужо ўвогуле на нейкую хардкорную расійскую прапаганду. Там выразы кшталту гітлераўскі Еўрасаюз. Пра тое, што Польшча і краіны Балты мусяць задумацца аб тым, ці застануцца яны існаваць на мапе свету. То бок гэта ж Пагражае суседзям дзяржавам Балтыі, так? Зміцер, вот яшчэ одна фраза, як бы ягоная такая, якую мы не можам не абмеркаваць. Лукашенко тлумачыць, што нібыта амерыканцы, якія дамаўляліся пра вызваленне палітычных вязняў у Беларусі, абяцалі яму, што гэтыя вызваленыя палітвязні, у тым ліку Сергей Ціхановскі, не будуць выступаць у СМІ, у медыях, расказваць не будуць. Як табе гэта? А гэта вот таксама ягонае разуменне свету. Таму што ён там усіх успрымае як сваіх прыгонных сялян. Вот для яго людзі, беларусы, гэта прыгонныя сяляне, якім ён можа загадваць, што ім казаць і што ім не казаць. І таму ён шчыра думае, што ва ўсім астатнім свеце так працуе, што амерыканцы могуць загадаць Ціхановскаму, Маўчаць. што яму казаць, што яму не казаць. Мы ведаем самі са свайго досведу, калі лукашысты звярталіся да кіраўнікоў замежных СМІ, і, напрыклад, да замежных дыпламатаў і казалі: заткніце ўжо там гэтыя свае, чаму вы атакуеце там нас, гэта яны па вашай загадцы робяць. Я думаю, што ў тым ліку і нас Белсат, яны б Абсалютна. хацелі заткнуць.